Народ уже і сам крыху стаміўся. Але ў адзін не вельмі прыемны момант усе сталі таксама як бы па-за законам. І агульны рэжым, і строгі рэжым, і камеры-адзіночкі, ну і ўсё. Забойца не ўяўляе для ўлады вялікай небяспекі, таму што ён проста забойца. А ўсе астатнія, нават хто словам, нават хто лайкам, ён ужо становіцца горш за забойцу. Краіна проста ад цябе пазбаўляецца і лічыць за лепшае, калі ты проста не будзеш ёй замінаць жыць. А нічога тут страшна няма, вы пазбавіліся ад смецця. Беларусь проста знікне з мапы свету. А такая небяспека, на жаль, існуе. 5 гадоў таму беларускія пратэсты перакрэслілі звыклы парадак і адкрылі новыя старонкі лёсаў многіх людзей. Сярод тых, хто трапіў пад каток рэпрэсій, журналіст радыё «Свабода» Ігар Карней. Ён заставаўся ў Беларусі да апошня, быў асуджаны і правёў гады за кратамі, і толькі нядаўна выйшаў на волю, пасля хадайніцтва ЗША. Цяпер, калі мінула крыху часу пасля вызвалення, мы маем магчымасць паразмаўляць пра асабісты досвед, пра цану праўды і пра тое, як глядзіцца на Беларусь з вачэй адноўленай свабоды. Ігар, якія зараз адчуванні пасля вызвалення? Што зараз хвалюе як чалавека? Мабыць, штосьці асабістае? Даволі крыўдна дагэтуль, што паступілі менавіта такім чынам, што фактычна радзіма у выглядзе цяперашняй улады, таму што да радзімы прэтэнзій няма па сутнасці. Краіна Беларусь, яна як была, так і засталася бацькаўшчынай і родным месцам, але менавіта тое, што зрабіла ўлада, так даволі бесцырымонна проста выштурхнула, без усялякіх тлумачэнняў, без нават мінімальных нейкіх кансультацый, скажем так, хочаш ты, не хочаш выязджаць, якія там у цябе ўвогуле планы на жыццё. Проста у літаральным сэнсе з мяхом на галаве прывезлі да мяжы і карыстайцесь, калі ласка, калі каму трэба. Яны ж потым казалі, прапагандысты, што нічога тут страшна няма, вы пазбавіліся ад смецця. Падумаеш, адным смеццем больш, адным менш. У гэтым сэнсе, конечно, крыху крыўдна. Зразумела, што нічога там добрага, пазітыўна не чакала, потому што нават калі было вызваленне па сканчэнні тэрміну, гэта абавязковы нагляд. Нагляд, я ўжо сам пераканаўся, што вельмі такая слізкая рэч, умоўнае фактычна вызваленне, таму што вельмі лёгка вярнуць сябе назад, даседжваць там твае тэрміны, якія пазаставаліся. У гэтым сэнсе маніпулятыўная частка ў іх даведзена да дасканаласці. На роўным месцы літаральна ствараюцца парушэнні, якія ты ніяк не можаш уласнымі сіламі кампенсаваць, вырашыць. І зразумела, што там такого паўнавартаснага жыцця ўжо не магло быць. Таму што і з працаўладкаваннем прафесія журналіста яна была б ужо абсалютна забанена. Ды нават і ўсе іншыя, таму што, наколькі я разумею, зараз нават камерцыйныя фірмы, якія фармальна не павінны падпарадкоўвацца такім ужо ідэалагічным нормам, тым не менш яны таксама прымаюць на працу паводле анкетавання. А ў анкетаванні ледзь першым пунктам выкатваецца, ці быў судзімы, якія ў цябе там былі, груба кажучы, залёты ў 2020 годзе. І на гэтай падставе практычна ўсе прафесіі яны таксама пад забаронай. І там існаваць у тым жа самым фармаце страху і такого няпэўнасці ў заўтрашнім дні, так сабе таксама перспектыва. І таму зразумела, не толькі вя гэтай сітуацыі, у гэтай сітуацыі сотні, в прынцыпе, тысячы людзей, дзесяткі тысяч, якія прайшлі паводле адміністрацыйных артыкулаў у 2020 годзе. І, на жаль, цяперашняя Беларусь, яна такая чорная дзірка, куды даволі так небяспечна не толькі вяртацца. Шмат прыкладаў, калі людзі на ўласны страх і рызыку спрабуюць прыехаць, праведаць сваякоў,
нехта постфактум развітацца з роднымі, якія сышлі. Ну і гэта тычыцца, дарэчы, не толькі беларусаў, а і замежнікаў, якія едуць, і таксама ў іх няма поўнай гарантыі ўласнай бяспекі. Таму вось, на жаль, у Еўропе такая ўтварылася даволі небяспечная прастора, дзе няма гарантыі ўласнай такой недатыкальнасці. На жаль, вось за гэтую пяцігодку мы прайшлі, мы, я маю на ўвазе, беларусы, якія тут і якія там, в прынцыпе, як этнас, як нацыя, шлях вось такой дзіўнай трансфармацыі, калі проста самі сябе зрабілі нейкімі ізгоямі. І на нас глядзяць проста так дзіўна, таму што калі ўвесь свет все-таки імкнецца да цывілізацыі, мы самі сябе адкідваем на многія гады назад і ў развіцці, і проста у адносінах да нейкіх гуманітарных працэсаў. На жаль, гэта такая вось ісціна, з якой даводзіцца мірыцца. А што яшчэ з такіх вось момантаў за апошніх 2 месяцы самае такое запамінальнае? Калі ахінуцца так назад, то, в прынцыпе, непрыемныя ўспаміны звязаныя найперш з такімі з камерай-адзіночкай, скажем так. Я там правёў даволі шмат часу і пераканаўся, што вось гэтае катаванне сінгларумам, умоўна кажучы, яно даволі эфектыўнае з гледзяшча вось карнай сістэмы. Таму што чалавек, калі доўга застаецца на вельмі абмежаванай прасторы, там 7-8 метраў, фактычна ты нічога не бачыш апроч тых 4 сцен, ні вакна няма, ні магчымасці проста пабачыць неба, сонца, бо калі знаходзішся, напрыклад, у памяшканні камернага тыпу, умоўна ты выходзіш там і бачыш кавалак неба, які над табой. Але эта камера, дворык ён такі самы, як і камера па памерах, і ты там нічога не разгонішся, як кажуць. І гэта паўгадзіны у лепшым выпадку, а ў горшым і таго менш. І ты зноў вяртаешся ў свой каменны мех. Вось гэта непрыемна. А што тычыцца такіх здзіўленняў крыху, то вось я першую палову правёў у калоніі агульнага рэжыму, і потым ужо, калі на мяне завялі яшчэ паралельна крымінальную справу паводле артыкула 411, это вельмі такі эфектыўны з гледзяшча зноў жа сістэмы інструмент змагання з тымі, каго яны лічаць апрыёры ворагамі народу. Шмат людзей гэты артыкул на сабе перажыло. Так вось, потым я ўжо паехаў у калонію строгага рэжыму. І вось было здзіўленне, што там адносіны нават больш лаяльныя. Аказалася, што вось адміністрацыя, да і, прынцыпе, ўся эта сістэма пенітэнцыярная, яна ставіцца да рэцыдывістаў ужо больш так мякка, таму што няма, напэўна, ўжо ў іх і сілы, і ахвоты некага спрабаваць там перавыхаваць. Таму што людзі, хто па 5, хто па 10 разоў уже сядзяць паўторна, і яны ўжо некія сфармаваныя, які такі генатып, і ад іх ужо яны не чакаюць ніякае выпраўлення, і таму заплюшчваюць вочы на ўсіх астатніх. І вось гэтыя 2 месяцы апошнія, якія ўжо перад так званым вызваленнем, насамрэч выдварэннем, правёў у калоніі Мазыры, гэта была такая палёгка, як не дзіўна, такая ўжо ледзь не бонусная камандзіроўка, таму што там я сапраўды першы раз увесь гэты тэрмін за 2 гады пабыў пад умоўным небам, таму што, там былі праходы на працу, дык там у клуб можна было выйсці, яшчэ у сталоўку. Гэта не то, што табе прыносілі ў бачках, у кармушку прасоўвалі, еш. А гэта ўжо была магчымасць патопаць крыху нагамі па асфальце, але прынамсі гэта хоць некая разрадка. І зноў жа людзі. Як не дзіўна, я засумуваў па людзях за гэтыя месяцы, якія правёў у адзіночнай камеры. І таксама, вось гэта ўжо было так больш разнастаяла існавання і побыт такі бедны. І ў гэтым сэнсе, як не дзіўна, вось нават унутры сістэмы можна знаходзіць плюсы. Калі цябе адразу прэсуюць і ставяць на такі галодны інфармацыйны паёк,
а потым даюць крыху больш такой волі, то ты ўжо задаволены. Ну вось гэта пацвярджае тое, што в прынцыпе не так шмат чалавеку для шчасця патрэбна стварыць яму адразу невыносныя умовы, а потым крыху гэтыя лейцы аслабіць, і ты ўжо задаволены. Таму ну вось такі нечаканы парадокс. Ну але ўвогуле сістэма вось эта карная цяперашняя беларуская даволі жорсткая, абсалютна непрыхаваная сегрэгацыя, калі арыштантаў дзеляць на ну, таких белабірачных і жоўтабірачных. Ну, вось гэтыя жоўтабірачнікі, яны розных катэгорый і прафулікаў. Ну, але з гэтых вось жоўтых, самыя жоўтыя, гэта вось з нумарам 10. Гэта схільныя да экстрэмісцкай і іншай деструктыўнай дзейнасці. Гэта кожны раз у дакладзе ты сам сябе вот так абгаворваеш фактычна. І гэта вельмі непрыемна, таму што фактычна адбываецца ну, такое, нават выражэнне ёсць ужо паміж самімі арыштантамі, ну, такое абястлушчванне, калі цябе пазбаўляюць усяго. Ад спатканняў да пасылак, абмяжоўваюць нават у памерах магчымай вот этой атаваркі, што можа набыць у краме. Ну, то бок, вось на роўным месцы ствараюць такіх ворагаў народу, хаця насамрэч гэта найбольш адукаваная якраз частка вось тых зэкаў, таму што людзі, ну, якія свядома ішлі і спрабавалі спыніць вось гэты гвалт і ўжо які раз спрабуюць сказаць не фальсіфікацыям выбараў. Ну, але іх не то, што не слухаюць, цяпер іх проста падводзяць пад стан, ну, апанентаў нават уже не скажаш, таму што з апанентамі ўсё-такі так у цывілізаваных краінах сябе не паводзяць. Ну і вось у лепшым выпадку выштурхоўваюць за межы, даючы там з'ехаць, а ў горшым, конечно, вось людзі вымушаныя праходзіць праз катаванні ў шэрагу выпадкаў. І чым больш чалавек вядомы, чым больш ён такі медыйнага плану, тым больш яму і дастаецца ўрэшце. Вось, на жаль, такая тэндэнцыя. Ігор, а чаму менавіта медыйных найбольш ціснулі? Ну так, таму што гэтыя людзі, яны ну, лідары такого грамадскага меркавання, на іх арыентуюцца іншыя. То бок мы ўжо пераканаліся, што вось у 2020 годзе якраз такі ну, на фінальнай стадыі ўжо можа не хапала якраз такі лідараў вось гэтых, таму што ну, практычна ўсе былі нейтралізаваны. І таму вот, працэс ён быў мірны, але ён быў у нейкім сэнсе такі і хаатычны, таму што ну, не хапала вот такой зразумелай ну, каманды там, ці пазіцыі, якая ну, такая была агулам прынятая і зразумелая, як і што далей. Таму што так беларусы паказалі прыклад з'яднанасці, арганізаванасці, культурнасці. Але калі ну, ты ставіш нейкія мэты большыя, то, конечно, гэта малавата. І вось, конечно, гледзячы вось зноў жа ўладаў, яны прэвентыўна зрабілі ўсё дзеля таго, каб не было вось гэтых лідараў, якія могуць павесці за сабой. Загадзя, задоўга нават да самого дня галасавання былі кінутыя за краты многія вядомыя персоны, якія фактычна на той момант, на момант аб'яўлення выбараў і не разглядаліся ўладай як патэнцыйныя, можа, там ворагі там, ці небяспечныя элементы, якіх трэба баяцца. Ну, але падчас ужо вось збору подпісаў агітацыйнай кампаніі стала зразумела, што ну, народ проста стаміўся ад аднаго і таго ж правадыра і проста як усе нармальныя цывілізаваныя людзі хочуць ну, проста элементарныя змены ўлады. Ну, нават дзеля таго, каб параўнаць. Хай потым яны і расчаруюцца, але у кожнага павінна быць права пераканацца, што тая ўлада была лепшая ці горшая. І ў дадзеным кантэксце, конечно, яно для любой нармальнай краіны, там, для дзяржавы выглядае дзіўна, калі вот чалавек з адной кампаніі ў другую шукае нейкія варыянты, спосабы неканстытуцыйныя ў шэрагу выпадкаў, каб проста элементарна працягнуць сваё панаванне, там, кіраўніцтва гэтай краіны.
ну, апраўдваючы гэта тым, што іншыя не здольны. Ну і калі ўжо даходзіць да таго, калі гавораць, што прэзідэнтамі нараджаюцца, ну гэта ўжо такая як бы вельмі танная спекуляцыя, тому што не зусім так. Чамусьці толькі адна еўрапейская краіна засталася, дзе прэзідэнт нараджаецца, а не становіцца. Вось. Ну і таму, конечно, вось гэтыя людзі, якія абвяргалі вось гэтыя дагматы, яны ну, адначасова станавіліся і фактычна асабістымі ворагамі. Таму што хто заклікае да іншай палітыкі, да іншадумства фактычна, той, значыць, прапановвае, ну, як яны там кажуць заўсёды, разгойдаць уладу. Што першае ўсплывае ў памяці з падзей пратэстаў 20-го года? Ну, найперш яшчэ ў траўні месяцы, у першай палове, ну, калі выбары ведалі, што яны адбудуцца, але не была яшчэ вядомая нават дата, то, як мы памятаем, в прынцыпе, нават і аналітыкі, і эксперты, і стратэгіі не надавалі этой кампаніі такой вялікай увагі, таму што ну, неяк думалі, што паўторыцца папярэдняе 2015 года. Без патрасенняў, без асаблівых нейкіх сюрпрызаў і так далей. Ну, але самыя першыя ўжо акцыі, ну, акцыі маю на ўвазе, што збор подпісаў, наогул вот эта кампанія па вылучэнні дэлегатаў, яна прыцягнула да сябе пільную ўвагу, таму што найперш з'явіліся нечаканыя асобы, ну, той же Сергей Ціхановскі, і Віктор Бабарыка, і Валерый Цыпкала. І, ну, это апрача уже таких прафесійных рэвалюцыянераў, якія з года ў год, з кампаніі ў кампаніі, ну, пра сябе заяўляюць. І вось якраз гэтыя персоны, напэўна, і зрабілі наступнае вось это надвор'е над усёй электаральнай кампаніяй. І вось што, конечно, здзівіла, што ўрэшце народ прачнуўся ад этой спячкі доўгай і сам сябе так от скалыгнуў. І тут, напэўна, яшчэ можна сказаць, вось гэта і каранавірус у нейкім сэнсе дапамог, таму што калі ўвесь свет адгарадзіўся, схаваўся, можна сказаць, там змагаўся зацята з гэтым ковідам, ну, беларускай улады зноў жа даволі лёгка ўспомніць, што казалі, нічого не адбываецца, што это лезве не змова фармакалагічных кампаній, карпорацый, якія хочуць на гэтым зарабіць. Тым не менш, людзі бачылі, як імкліва пашыраюцца могілкі, як перапоўненыя вось у гэтым чырвоным сектары шпітальныя палаты. І, натуральна, нейкі ўнутраны пратэст ужо нарастаў, таму што калі ва ўсім свеце ну, спыняліся там і спартыўныя спаборніцтвы, беларускі чэмпіянат ну, проста ігнараваў там на здаровы сэнс, і людзей ледзь не заганялі на гэтыя стадыёны, ці там от на Вялікдзень зноў жа ў цэрквах збіралася вялізная там колькасць вернікаў, і яны і цалавалі іконы, і пілі з адных кубкаў, ну і так далей. І таму вот народу крыху гэта было, напэўна, у вялікай масе непрыемна, мякка кажучы. І вось калі ўжо актывізавалася вот эта палітычная электаральная кампанія, то, ну, можа, некай там вось этой не хапала запалкі адной для того, каб вось гэтыя эмоцыі выплеснуліся. І тады ўжо, дарэчы, да, і людзі сапраўды аб'ектыўна забыліся і пра каранавірус, і вось гэтыя мітынгі, і ўсе яны ўжо перайшлі ў іншае рэчышча. Это то, што да чаго і заклікалі ўлады. Вось вірус недзе знік на той момант. Ну, тым не менш, да, вот такім адкрыццём стала, што людзі нарэшце без нейкага рэсурсу адміністрацыйна, там, не кажучы ўжо пра нейкія іншыя рэсурсы, проста выйшлі масава і пратэставалі супраць чаргова вось это парушэння іх элементарных правоў на выказванне сваёй пазіцыі. І гэта вось, конечно, яднанне, і можа ўпершыню там ад пачатку незалежнасці такое масавае выказванне уласнай пазіцыі ну, было нечаканасцю і навізной, таму што
подключиліся нават такія зусім маленькія месцы, гарадкі, дзе ну, ніколі за часамі незалежнасці людзі ну, не выходзілі. Звычайна это прэрагатыва сталіцы, там, дзе робяцца ўсе такія ну, знакавыя падзеі. Ну, дзесьці там калісьці, можа, падключаліся абласныя цэнтры, але што тычыцца невялікіх гарадоў. І вось гэта стала такой неспадзяванкай, калі вось ездзіла ўжо Святлана Ціхановская сваімі каляжанкамі з Марыяй Калеснікавай, з Веранікай Цыпкалай. Вось людзі прыходзілі ну, просто ледзьве не цэлымі гарадамі глядзець на гэтых дзяўчат, якія ну, для іх сталі просто увасабленнем сімвала ну, новага там ладу нейкага такого. Хаця яны не мелі ніякага фактычна палітычнага досведу, але ну, настолькі это было новае для Беларусі, што вось эта новая старонка фактычна адкрывалася. Ну і ў далейшым таксама ўсё это паказала вот, гіганцкія чэргі толькі дзеля таго, каб пакінуць свой подпіс за прэтэндэнтаў у кандыдаты яшчэ. І тое, што ўлады нарэшце на той момант зразумелі, што нешта выходзіць з-пад кантролю, што яны ўжо не могуць ніяк паўплываць на гэтыя настроі агульныя. Бо мы ж памятаем, што Александр Лукашенко, ну, як заўсёды вельмі самаўпэўнена лічыў, што яму не трэба удзельнічаць ні ў якіх там тэледэбатах, што не трэба выставляць пікеты і гэтак далей. Толькі ў самым канцы фактычна з'явіліся ад яго там прадстаўнікі, якія пачалі агітаваць. Ну, было відавочна і бачна, што ініцыятывы сыходзяць з рук. І тое, што вось гэтыя чэргі, якія ўжо стаялі на галасаванне 9 жніўня, і потым аказалася, што ну, стаялі за аднаго кандыдата, а перамог з вялікім некім адрывам іншы, вось яно і стала такім ужо выбухам. І просто беларусы, ну, я думаю, што былі элементарна пакрыўджаны ну, такой вот бессаромнай хлуснёй, што ну, кшталту няма канкурэнту зноў. І у гэтым сэнсе, конечно, гэта была навізна, навінка, і тое, што беларусы нарэшце адчулі сябе нацыяй аўтэнтычнай і такой з'яднанай, і гатовыя былі адстойваць свае правы на вуліцы, у тым ліку. Ну, гэта пацвердзіла стомленасць, просто стомленасць ад таго, што ім навязвалі ўсе апошнія там 25 гадоў перад тым, на той момант, 30 гадоў. Ось, таму, ну, што зробіш? Ну, пакуль так, у каго ж такі, у таго, як кажуць, і той і мае рацыю. Ну, на жаль, вось за гэтыя 5 гадоў, пасля 2020 мы пабачылі вось гэты неверагодны просто маштаб рэпрэсій. Ну, это для 21 стагоддзя, ну, не будзем браць там весь свет, а для еўрапейскага кантыненту это, ну, просто ну, такая таксама чорная пляма з-за таго, што на цывілізаваных рубежах, вось, пачынаючы ад Польшы, там, Літвы, існуе вось такі рэжым, які ну, просто не звяртае ўвагу ніякія ні на аўтарытэты, ні на іншыя краіны, просто вось спрабуе існаваць у такім вот цемрашальскім стане. На жаль, вось, дзякуючы перадусім падтрымцы саюзніка свайго з Крамля, бо каб не было вось гэтай такой шалёнай падтрымкі, уздзеяння на самого там Лукашенку, то, магчыма, сітуацыя была б не настолькі для яго удзячная. І, ну, на жаль, вось. Але маем, што маем. Тут уже просто даводзіцца канстатаваць факт. А ці быў момант у 20-м годзе, калі здавалася, што вось-вось мы пераможам? Ну так, вось гэтыя першыя фактычна акцыі літаральна праз тыдзень, калі там 16 у цэнтры Менска, каля стэлы вось Менск горад-герой, сабраліся тысячы, дзесяткі тысяч, а то і сотні тысяч людзей. І
Ну, вось гэта была сапраўды нейкая эйфарыя, і вось гэта быў момант, магчыма, такі пераломны. Чаго не хапіла, ну, складана сказаць. Якраз таки не хапіла, напэўна, вось гэтых лідараў, якія маглі б уцямна растлумачыць, што далей. Таму што вось гэты мірны пратэст, ну, але фактычна, ну так, эмацыйна рэгуляваны, але не арганізацыйна. Ён, ну, просто засведчыў на той момант вось эту вялікую колькасць людзей, якія хочуць пераўтварэнняў, якія хочуць жыць проста у цывілізаваным грамадстве без аўтарытарных вот этих замашак, без вяртання да нейкіх вот савецкіх яшчэ вот этих стандартаў, калі ўсё вырашалася ну, праз аднаго чалавека. Але, ну, на жаль, так, просто даводзіцца канстатаваць, што, ну, не паспелі, нешта не зарыентаваліся, не зрабілі нейкія высновы. Напэўна, можа, зашмат на той час ужо было якраз этой эйфарыі, таму што, ну, сапраўды было бачна, што і ўлада так крыху разгубілася, і асабліва і сілавікоў на той момант уже не было, таму што, напэўна, і самі крыху спалохаліся надзвычайнай актыўнасці ў першыя дні пасля ось падзей з 9 там, па 12 жніўня, калі было мноства і збітых, і забітых, што тут ужо хаваць. І ну, вось гэта супрацьстаянне крывавае, яно, напэўна, дзесьці ў кагосьці і сілавікоў, можа, там пасяліла нейкія сумневы, а ці правільна мы робім, што все-таки пра нас будуць думаць наступныя пакаленні. Ну, тым не менш, просто вось это атрымалася, што перадышка там для сілавікоў некая прыйшла. І далей, калі да, былі ўжо мірныя пратэсты, яны здолелі перафарматавацца, крыху ўзброіцца, узмацніцца, ну і тады ўжо фактычна пачалі дзейнічаць больш жорстка. І ну, вось гэты мірны сам характар этой акцыі, ён спрыяў таму, што сілавікі маглі спакойна, ну, паціху пачынаць такую ўжо тактыку на нейтралізацыю задоўга да таго, як там людзі пачынаюць збірацца. І, в прынцыпе, змена, вот, асабліва ўжо і міністра ўнутраных спраў з Караева на Кубракова, яна і была выкліканая тым, каб ўжо больш жорстка дзейнічаць і фактычна вось гэтыя пратэсты проста паступова абнуляць, каб іх проста не было ўвогуле. Ну, што ўрэшце, напэўна, і ўдалося. І, в прынцыпе, народ ужо і сам крыху стаміўся, і вось гэта невыразнасць мэтаў і разуменне, што нават калі працягваць у тым жа духу, то, конечно, Москва ўжо наўрад ці будзе трываць это доўга, і ну, стала ўжо крыху вот, вымалёўвацца такая засцярога у кожна і за свой уласны лёс. Таму што калі пачаліся ўжо яшчэ, ну, у 20-м годзе это не было, конечно, так масава, але пайшла арыентацыя на тое, што будзе спыняцца не толькі вось это сама кампанія, якая выкліканая была вось незадаволенасцю вынікамі выбараў, ну, але і ўсе па чарзе пачнуць пад серп, пад касу трапляць цэлымі арганізацыямі, цэлымі структурамі грамадзянскай супольнасці. Ну, гэта ўжо потым пачало выклікаць такую засцярогу, ну, угледзячы ўласнай бяспекі. І таму вось гэта і паступова імпэт астываў. Ну, людзі таксама не могуць на чыстым энтузіязме ну, пратэставаць і выходзіць бясконца. Ну, асабліва, калі пачаліся ўжо проста захопы, арышты, судзілішча. І, ну, так ці інакш это павінна было прывесці да затухання вось гэтай самой кампаніі. Чаму вы вырашылі самі заставацца ў Беларусі да апошняга, нягледзячы на бяспеку?
Як апошнія дні перад затрыманнем выглядалі? Як вас затрымлівалі? Ну, я сыходзіў з таго, што, в прынцыпе, не зрабіў нічога злачыннага аж да такой ступені, што магу патрапіць пад крымінальны пераслед. Ну, але у сілавікоў, у тых, хто кантралюе зараз сітуацыю, іншая логіка, яны ёй кіруюцца, і любы чалавек, які так ці інакш выказваў сваё меркаванне, якое не адпавядае, скажем так, генеральнай лініі цяперашняй улады, яно ўрэшце становіцца крамольным. Ну, я працаваў на радыё «Свабода» апошнія 20 гадоў, вось да падзей 2020. І натуральна, што быў ва ўсіх спісах, таму што дзейнасць была легальная. Усе, хто меў акрэдытацыю Міністэрства замежных спраў, яны наведвалі і усялякія імпрэзы там, з удзелам і вышэйшых асобаў, і палата прадстаўнікоў, Міністэрства замежных спраў. Ну, усе гэтыя структуры былі адкрытыя, і не было ніякіх прэтэнзій да журналістаў той жа «Свабоды», як і для журналістаў іншых замежных СМІ, якія былі акрэдытаваныя ў Беларусі. Але ў адзін не вельмі прыемны момант усе сталі таксама як бы па-за законам. На той момант у мяне была пауза ў супрацы з радыё «Свабода», але тым не менш гэта не стала такім для мяне некім ратавальным момантам, таму што проста, напэўна, не да ўсіх маглі дайсці рукі, і да кагосьці раней прыйшлі, да кагосьці пазней. Ну, вось мне давялося выпрабаваць вось гэту ўвагу у сярэдзіне ліпеня 2023 толькі году, калі ўжо на той момант многія былі арыштаваныя і асуджаныя, калі я маю на ўвазе. Ну, апошнія дні яны былі такія, як заўсёды, даволі у трывожным чаканні, таму што вельмі вялікіх ілюзій, што усіх схапілі, а цябе гэты лёс неяк абыдзе, таксама не магло быць. Тым не менш, якары былі, што называецца, там мяне і маці заставалася на той момант, і сям'я, дзіцё вучылася ў школе. Ну і, шчыра кажучы, так не вельмі хацелася пачынаць з нуля ўжо такім немаладым узросце гэтае жыццё. На жаль, зноў жа, ніхто цябе на гэты конт нічого не пытаецца, і цябе проста абнуляюць як прафесіянала, як проста як грамадзяніна, як чалавека. Дарэчы, я перад тым якраз быў на магіле Алеся Пушкіна. Ён вось якраз у той момант загінуў, скажем так, пры невысветленых абставінах у гарадзенскай турме. І вось з'ездзілі мы туды, пабылі на гэтай магіле яшчэ так, калі можна сказаць, двукосці, можа, парадаваліся, што ён у такім ціхім месцы ў Бабры у сябе на радзіме пахаваны, даволі так асобна ад масавых гэтых захаванняў. І я думаў, вось у панядзелак яшчэ выкладу у Фейсбуку, там дзе-то в соцсетках вось гэтыя здымкі, зарыентую людзей, якія хочуць наведаць ягонае пахаванне, як туды трапіць. І, на жаль, не ўдалося, таму што, калі я хацеў толькі гэтым заняцца, да мяне прыйшлі супрацоўнікі КДБ, і вось пасля ператрусу пачаліся вось гэтыя марафонскія забегі, якія расцягнуліся на наступныя 2 гады. І таму вось былі парушаныя і многія планы, і фактычна выдалены жыцця актыўнага, і хоць там тэрмін быў не самы вялікі, які вось давялося прайсці, але ён быў такі дастаткова канцэнтраваны, і туды умясцілася ўсё. І агульны рэжым, і строгі рэжым, і камеры адзіночкі, і ўсё. І таму то, што зараз я на волі, я ўжо казаў, што яно непрыемна з таго гледзяча, што проста паўтараюцца падзеі
савецкіх часоў, калі вось у духу такой холоднай вайны і фільмаў пра шпіёнаў вяртаюцца зноў абмены, там пераезды з мяхом на галаве, такія вось канспіралагічныя гэтыя месцы. Ну вось калі я чытаў пра гэта там у 90-х годах, там ці глядзеў у кіно якое-небудзь, ну здавалася, ну вось людзі жылі ў такія складаныя часы, складаныя моманты, калі здараюцца вось такія падзеі. А тут аказалася, што і сам урэшце трапляеш у гэты эпіцэнтр і як у гэтым кіно становішся адным з герояў. Ну вось гэта было складана нават нафантазіраваць яшчэ там у нейкі час таму. А цяпер гэта абсалютная рэальнасць, і я думаю, што не апошні, хто, ну ясна, што і не першы, само сабой, але не апошні, хто вось праз такое выпрабаванне праходзіць, і менавіта потым будзе ну просто фактычна дэпартаваны, хаця гэта слова не падыходзіць да людзей з беларускім пашпартам, но але так і ёсць, што вось краіна просто ад цябе пазбаўляецца і лічыць за лепшае, калі ты просто не будзеш ёй замінаць жыць. Ці адчувалі вы спачуванне або нейкую эмпатыю са стараны сілавікоў? Ну, скажем так, што даволі вялікая частка, нават абсалютна большая, можна нават сказаць, гэта людзі ну, з такімі замбаваным ужо мысленнем, і гэта вось калі тычыцца можа такого ніжэйшага ўжо ланцуга гэтай сістэмы, яны стараюцца наогул, мне здаецца, так не задумвацца, не абцяжарваць сабе вялікімі там вось роздумамі пра тое, што будзе. Вот галоўнае, там заробак нейкі ёсць, там вярнуцца да хаты, там папіць піва, можна заўтра прыехаць на працу і працягнуць. Але вось даволі прыемным нечаканым было момантам, што у СІЗА нумар 1, тады яшчэ вот на вуліцы Валадарскага, цяпер яны ўжо пераехалі у новы будынак у мікрараёне Калядзічы. Там было ну, немало тых, хто, ну, скажем так, калі нават публічна не сімпатызаваў, але даволі спакойна ставіліся да палітычных так званых. Таму што ну, у нас жа адразу вот такая сегрэгацыя адбывалася і ставілі на прафілактычны ўлік. Тыя, хто праходзіў па артыкулах, якія тычыліся вось удзелу ў масавых акцыях, там каментары, экстрэмісцкія арганізацыі і так далей. І вось былі маладыя даволі людзі, якія працавалі па кантрактах дзеля таго, каб ну, не пайсці ў войска потым. Вось яны свой тэрмін адпрацуюць і тым самым ратуюць сябе ад службы тэрміновай. І гэта людзі, якія, натуральна, прыходзячы дадому з улікам іх маладосці і жадання, можа, там больш аб'ектыўную мець інфармацыю, яны ставіліся да нас нармальна. І нават былі прыклады, што ну, самі заводзілі размову, там, а што было б каб, а што было б ну, пры іншым раскладзе, бо ну, нават чуліся меркаванні такія, што каб больш настойліва вось пратэстоўцы там патрабавалі кагосьці выпусціць з лідараў зноў жа, то не выключана, што і быў бы поспех. Толькі вось трэба было, што называецца, грукайце, і мы тады будзем нешта разглядаць. Ну, але ну, гэта зноў жа такое, можа, больш ўжо фантастычны такі сцэнар, ну, але гэтыя думкі такія гучалі. Але такіх вялікіх сімпатый не было, таму што ну, там жа такая сітуацыя, што кожны за кожным сочыць. І калі б нехта там выявіў занадта актыўную там сімпатыю ці станоўча ацэньваў таго ці іншага экстрэміста, так звана, то, натуральна, гэта ўсё было вельмі хутка дакладзена, куды трэба, і проста у чалавека былі б праблемы. І, напэўна, гэта была б яго апошняя сімпатыя, агучаная з палітычных меркаванняў. Таму ну, даводзілася мець хутчэй іншы прэсінг, ось такую, хай сабе і паказную, але такую варожасць, і ну, наўрад ці хтосьці з тых, хто прайшоў менавіта як асоба схільная да экстрэмізму, скажа, што ў яго былі нейкія там
ну, такія нават не прыяцельскія, а проста прыязныя адносіны з кімсьці з супрацоўнікаў адміністрацыі. Таму што негалоснае правіла, што кожны, хто знаходзіцца на 10-м прафілактычным уліку, павінен прайсці праз усе вось гэтыя прыступкі выпрабаванняў. Гэта тычыцца і штрафныя изолятары, і памяшкання камернага тыпу там для асобных ужо вельмі злосных элементаў. І я ўжо не кажу пра тое, што вось гэтыя з 10-й прафулік заўсёды ў першых шэрагах калоны, нават месца для спання на нарах, яно таксама самае непрэстыжнае, яно заўсёды другі ярус, трэці, вот, калі ўжо дэфіцыт месцаў. І забарона на наведванне, напрыклад, бібліятэкі, на наведванне царквы, наведванне спартыўнага гарадка, ўсё гэта, ну, не для апанентаў. Таму тут хутчэй размова не пра дэманстрацыю, нават прыхаваную сімпатый нейкіх, а пра тое, каб, ну, за гэтыя вот тэрміны максімальна чалавека пакараць. І пры тым, што і так вось у той жа калоніі ўжо ёсць пакаранне, ты туды накіраваны і ты адбываеш свой тэрмін. Не, вось фактычна для кожнага прадугледжана яшчэ дадатковае пакаранне ў выглядзе вось гэтых бясконцых шыза, абмежаванняў, і гэта вось пакаранне сярод пакарання. Гэта вось падвойна, это і патройна, і гэта вот, на жаль, аб'ектыўная рэальнасць, і вось тыя ж забойцы, там, гвалтаўнікі, там, педафілы, яны, ну, не маюць такіх праблем, хоць там многія з іх ўжо адпаведнага статусу, але яны вось там за свае там доўгія гады зняволення могуць ні разу не патрапіць у такія умовы абмежавальныя, ці нават проста пацярпець там за тое, што ён забойца. Забойца не ўяўляе для ўлады вялікай небяспекі, таму што ён проста забойца. Ён там забіў там сваё сябра, ці бацьку, там, ці брата, але ён не пасягаў на вярхоўна там кіраўніка. А ўсе астатнія, нават хто словам, нават хто лайкам, хто проста некай фразай пакрыўдзіў, ён ужо становіцца, ну, горш за забойцу, таму што у яго ёсць непрыяцце вось гэтага рэжыму, гэтай сістэмы, і ўсё толькі з-за таго, што людзі хацелі б быць, ну, у нейкіх умовах нармальных існаваць. Нічога такого неверагоднага ніхто не патрабаваў. Дайце проста магчымасць выбіраць чэсна і справядліва. А з гледзяча ўлады гэта расцэньваецца як, ну, проста пасягальніцтва і замах на іх дабрабыт. Ну і, на жаль, вось зараз маем тое, што ўжо шмат гадоў не было у Еўропе. Неверагодная колькасць тых, хто знаходзіцца ў базе так званых беспарадкаў, каго праваабаронцы лічаць палітычнымі зняволенымі. Ну, па гэтых параметрах ужо Беларусь сярод абсалютных сусветных лідараў, хоць это не тое лідарства, якім можна і трэба ганарыцца. Што вы асабіста адчуваеце за гэтыя 5 гадоў, што ўнутры памерла альбо нарадзілася? І што дазваляе трымацца? Ну, натуральна, у 2020-м цяжка было нават уявіць, што маштабы вось гэта пераследу атрымаюць аж такі памер. Гэта было проста неверагодна. Нават калі тады хто-небудзь спрагназаваў бы, што будуць там тысячы зняволеных, гэта падалося б ужо, ну, такой, ну, фантастыкай некай. Але калі мы зараз маем сотні тысяч людзей, якія прайшлі так ці інакш праз арышты адміністрацыйныя, якіх затрымлівалі, а яшчэ улічыць сем'і, таму што кожны арышт канкрэтнага чалавека гэта удар па сям'і. І не толькі па сям'і, там і сябры, і калегі. Гэта, ну, неверагоднае і псіхалагічнае перажыванне, і маральнае ў тым ліку. І зразумела, што вот зараз краіна дайшла да таго стану, што ў кожнай сям'і, нават калі яны зараз і сімпатызуюць этой уладзе, так проста ціха жывуць і нікога нібыта не шапаюць, так ці інакш яны могуць быць на прыцэле. Вот сёння ты
нібыта ну, не уяўляеш там ніякага інтарэсу для іх, а заўтра ты ўжо просто як удзельнік крымінальнага працэсу. І таму вось гэта, конечно, ну, дэструктыўнае развіццё, на жаль, яно не дадае ні для будучыні, ні для цяперашняга часу. Ну, што трымае? Ну, трымае вера толькі тое, што раней ці пазней все-таки здаровы сэнс мусіць перамагчы. І гэта ну, аб'ектыўны працэс. На жаль, мы вось трацім час, і гэта час нашага жыцця, якое не паўтараецца, якое проста вот, закальцоўваецца, на жаль, вось на гэтым постэлектаральным значным ужо адрэзку, таму што 5 гадоў вось зараз мінае, і ну, за гэты час падавалася, можа, ўнутрана, што нарэшце ўжо ўлада свае людаедскія апетыты вот гэтыя задаволіць і ну, неяк суцішыцца. А насамрэч атрымліваецца, што вось я быў вызвалены ў ліку там 14 чалавек, літаральна на заўтра там старшыня КДБ хваліцца, што затрымалі 26 шпіёнаў, так это толькі шпіёнаў, не кажучы пра ўсіх астатніх, а вось за гэты месяц, які я знаходжуся на волі, ну не месяц, ужо там ну, крыху больш, гэта лічба ўжо на сотні ідзе, новыя людзі, то бок, умоўна кажучы, выкідваюць аднаго закладніка, на яго месца бяруць 10 новых. І гэта бясконцы працэс. Ну, такого не можа быць. Ну, як, ну, зразумела, што размуты вот, праваахоўны апарат, ён ужо патрабуе вот, этих афіар, таму што калі яны не будуць справаздачыцца пра вось, пераможныя там свае некія акцыі, то натуральна ніхто іх не будзе фінансаваць. А гэта вось, ну, кола замыкаецца. І таму тое, што ну, нібыта там ідзе вот закулісны гандаль і кагосьці выпускаюць, а кагосьці ў яшчэ большай ступені вот, набіраюць для будучага гандлю. Ну, гэта такая вельмі такая ну, сумнеўная практыка, якая ну, не робіць гонару для кіраўніцтва. Ну, тым самым яно прызнае, што ўсе вакол ворагі. Ну, уже хутка не застанецца вось гэтых праслоек вот этих грамадзянскіх, дзе яшчэ не пабывалі вот умоўныя губазікі ці габісты. На жаль, вось мы маем зараз абсалютна такую рэпрэсіўную мадэль дзяржавы, дзе, ну, як сам Лукашенко прызнаваўся, не да законаў. Законы не дзейнічаюць толькі вось некія амбіцыі людзей, якія лічаць сябе пакрыўджанымі і такім чынам помсцяць звычайным беларусам за тое, што ты ну, папрасілі, вот, там же не было просто ну, некіх там акцый таких ну, сілавых. Просто людзі папрасілі спыніцца нарэшце і даць ім магчымасць выбіраць свой лёс самім. Ну, на жаль, вось сістэма такая, што працягвае помсціць. І таму, ну, што трымае? Трымае толькі тое, што хочацца дачакацца справядлівасці і паглядзець на Беларусь, якая развіваецца ў правільным кірунку, у цывілізаваным грамадстве. І вось, ну, гэта было б неправільна і нелагічна, каб усе краіны атрымалі такі шанец, а Беларусь не. І ну, я веру ў тое, што мы вернемся яшчэ дадому і ўсе разам пачнём будаваць новую перадавую культурную краіну, якая не будзе асацыявацца там з суагрэсарам ці з нейкім цемрашальствам, а менавіта з вольнай краінай, якая імкнецца да міру. І апошняе. Кім вы сябе бачыце ў новай Беларусі? А хацелася б проста быць беларусам, жыхаром вольнай прыгожай краіны. Таму што як тэрыторыя, скажам так, як ну, краіна для жыцця, Беларусь сама па сабе выдатны куток. А адкінуўшы, конечно, все умоўнасці, якія, на жаль, на яе накідвае вось это цяперашні рэжым, які, конечно,
затрымаўся і затрымлівае ў сваім развіцці ўсё грамадства, на жаль. Таму я не маю вялікіх там палітычных амбіцый. Мне імпануе журналістыка, я заўсёды быў хранікёрам, просто канстататарам інфармацыі. Мне гэта было, в прынцыпе, абсалютна дастаткова. Але хто лічыць, што можа неяк перафарматаваць дзяржаўны лад, конечно, сцяг у рукі, але натуральна, што у гэтым павінны дапамагаць усе. Гэта ўжо павінна быць краіна такого калектыўнага розуму, і толькі сумеснымі намаганнямі мы можам цяпер нешта зрабіць такого карысна для будучых пакаленняў, таму што яны нам не даруюць, калі Беларусь проста знікне з мапы свету. А такая небяспека, на жаль, існуе. Дзякуй вялікі за шчырую размову.